У поле зроку аператыўніка утрапіў 23гадовы жыхар Салігорска Мінскай вобласці. Ён быў затрыманы ў Баранавічах, калі займаўся так званай закладкай наркотычных і псіхатропных рэчываў. Агульная вага забароненых прэпаратаў, знойдзеная ў маладога чалавека, склала 150 грамаў. Наркокур'ер паведаміў аператыўнікам, што яго мэтай быў іх продаж і атрыманне доходу. Находясь в отпуске, распространял наркотические средства путем закладок. Одни из таких закладок совершал на территории города Баранович. При очередной закладке в феврале текущего года он был задержан. В ходе задержания было изъято более 81 пакетика с веществом растительного происхождения, что впоследствии являлось марихуаной, и более 39 пакетиков с веществом, опасным психотропным веществом альфа-ПВП. В дальнейшем в ходе проведенных ОРМ было установлено, что данный гражданин заложил также наркотические средства на территории Минской области, и уже в последующем был задержан закладчик из города Могилева. З пачатку года на тэрыторыі вобласці ўжо выяўлена 75 фактаў нелегальнага абароту наркотыкаў і псіхатропных рэчываў. Супрацоўнікі міліцыі вобласці зараз адпрацоўваюць магчымыя кантакты затрыманага, якія могуць мець дачыненне да арганізацыі каналу пастаўкі наркотычных сродкаў на тэрыторыю Беларусі. Крымінальная адказнасць за такую дзейнасць прадугледжвае ад 15 до 20 гадоў пазбаўлення волі.